Узаемадзеянне ў рабоце. Вырашэнне пытанняў з жыццезабеспячэння насельніцтва абмеркавалі падчас выязнога абласнога семінара ў Полацкім раёне старшыні саветаў дэпутатаў пярвічнага ўзроўню. Новы фармат. Белкаапсаюз адкрыў у Верхнядзвінску сучасны гандлёвы аб'ект. Магазин, які працуе па прынцыпе дробнага опту, падарунак месцічам да абласных дажынак. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Работу органаў мясцовага кіравання і самакіравання па вырашэнні пытанняў жыццезабеспячэння насельніцтва абмеркавалі падчас выязнога абласнога семінара старшыні саветаў дэпутатаў пярвічнага ўзроўню. Пазнаёміліся з напрацоўкамі Полацкага раёна. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Звёны кіравання і самакіравання павінны ўзаемадзейнічаць, падкрэсліў кіраўнік Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Владзімір Цярэнціў. Полацкі раён – гэта 14 сельскіх саветаў. За горадам з усёй яго культурна-інфраструктурнай перавагай пражываюць больш за 20 000 чалавек. Пры гэтым кожны з саветаў можа падзяліцца паспяховым вопытам арганізацыі жыцця. Работает слаженно и районная исполнительная власть, и районная законодательная власть, сельские советы, депутаты местных уровней. Все делается для того, чтобы человек не чувствовал себя обездоленным и никому не нужным. Все это делается для того, чтобы человек чувствовал себя защищенным в нашем государстве. В это вкладывается немалые средства. У нас кое-что получилось. Есть наработки, есть система работы. У поселку Фарынова работу по добраўпарадкаванні тэрыторыі арганізуюць без бюджэтных крыніц фінансавання. Галоўную плошчу упрыгожваюць драўляныя скульптуры. Творчая ініцыятыва работнікаў камунальнай гаспадаркі і цэнтра занятасці пасёлка. Мясцовая школа ўзяла на сябе ролю координатора ў пытанні аказання матэрыяльнай падтрымкі сем'ям да пачатку навучальнага года. Мы очень хотели поддержать семьи, которые оказались в трудной жизненной ситуации, и помощь, чтобы им была оказана со стороны предприятий и организаций. И буквально индивидуально, по тем информации по учреждениям образования, которые у нас имеется, мы отправляли письма, рекомендации с просьбой обратить внимание на эти категории семей. У Ветранскім сельскім савеце расказалі аб арганізацыі работы аддзялення дзённага знаходжання людзей пажылога ўзросту і інвалідаў. Калі кіраўнікі і дэпутаты не дзеляць працу на сваю і чужую, а нацэлены на ўзаемадзеянне ў пераадоленні часам нялёгкіх праблем, тады можна казаць пра эфектыўнае вырашэнне пытанняў арганізацыі жыццядзейнасці малых населеных пунктаў. Здесь наработан колоссальный опыт. Колоссальный опыт работы как в социальном сфере, так в сфере развития экономики и сельского хозяйства. Поэтому сегодня хотелось привести всех председателей сельских советов, которые у нас находятся в этом западном кусте, и именно показать, как сегодня, вот, имея практически такие же возможности и условия, как у них, можно сегодня создать такие условия для жизни людей, для жизни простых людей в сельской местности. Дарэчы, разнастайныя чарнічныя, вішнёвыя, грыбныя фестывалі і чэмпіянаты не проста робяць насычаным культурнае жыццё. Гэта яшчэ і прыцягненне ініцыятыў, якія спрыяюць рашэнню некаторых бытавых пытанняў і пабудовы пазітыўнага іміджу населенага пункта. Так, напрыклад, у Полацку з'явіліся бюст земляку, кінарэжысёру і сцэнарысту Юрою Тарачу, помнік літары Уніскладовая і іншыя аб'екты. Юлія Устінова, Сергей Пальцаў, навіны, Полацкі раён. Белкаапсаюз адкрыў у Верхнядзвінску гандлёвы аб'ект новага фармату. Магазин пра запас, які працуе па прынцыпе дробнага опту, падарунак месцічам да абласных дажынак. Нашы карэспандэнты ацанілі, як старэйшая гандлёвая арганізацыя краіны укараняе сучасныя стандарты абслугоўвання насельніцтва. У Верхнядзвінску з'явіўся гандлёвы аб'ект райпа новага фармату. Каб высветліць, чым гэта крама прынцыпова адрозніваецца ад іншых, мы завіталі ў гандлёвую залу яшчэ да афіцыйнага адкрыцця. Если мы покупаем 3 единицы, значит у нас будет там скидка, и получается, что намного дешевле. Верхнядзвінскае спажывецкае таварыства сваіх пазіцый у раёне не страціла. У адрозненні ад многіх сваіх суседзей працуюць рэнтабельна з чыстым прыбыткам. У нас имеется свой скотобойный цех, свой цех переработки, где мы работаем, делаем упор на продукцию домашнего, скажем, такого рецептуры, домашнего производства. Потому что сегодня много мясокомбинатов, ничем не удивишь наших покупателей, а вот именно работаем такое, как дома, у мамы, у бабушки. На адкрыццё магазина пра запас сабраліся жыхары бліжэйшых дамоў. Ім не цярпелася на ўласныя вушы пабачыць, якая яна сучасная крама райпа. Рядом живем, конечно, будем приходить, совершать покупки.
Надеемся, что будет радовать не только нас, но и которые приезжие люди будут приезжать. Чырвоная стужка перарэзана, і пакупнікі літаральна запаланілі гандлёвую залу, каб вывучыць асартымент, параўнаць цэны, ацаніць афармленне і зручнасць вітрын. Разам з першымі пакупнікамі па магазіну прайшоўся і старшыня праўлення Белкоопсоюза. Таких магазинов в целом по республике даже в сетях и то не так много. Вот у нас по республике 1500, 1500 там с лишним городков, 118 районных центров и 11 городов республиканского подчинения. Поэтому вот в этих населенных пунктах мы проводим реформирование нашей торговой сети. У рэканструкцыю гандлёвага аб'екта сталіцы дажынак Белкоопсоюз накіраваў каля 200 000 рублёў. Выдаткі значныя, але абгрунтаваныя. У час жорсткай канкурэнцыі без абнаўлення на рынку не ўтрымацца. Конкуренция – это всегда хорошо. Разные сети, в том числе и потребкооперация, конкурируя между собой за покупателя, они делают ниже цену, у них лучше получается качество товара. Это та сеть, которая направлена на работу непосредственно с потребителем. Не просто привез товар, увез деньги и все, а это ежедневная кропотливая работа, особенно сельским жителям. Белкоопсоюз до свята дажынак абнавіў усе свае гандлёвыя аб'екты ў Верхнядзвінскім раёне. Потребкооперация сегодня и выполняет и знаковую социальную нагрузку. Она обслуживает все сельское население. Какая бы ни была сложная конкуренция сегодня, они более трети составляют в товарообороте нашего района. І яшчэ рыса да партрэта Верхнядзвінскага спажывецкага таварыства. Гэта адзін з галоўных фундатараў сацыяльных і культурных праектаў, якія ладзяцца ў раёне. Алёна Тихонова, Александр Петровецкий, навіны Верхнядзвінск. Открытое акционерное товариство «Ника» поширает свою гандлевую сетку. Новый магазин открылся у Витебску по улице Лявонова, дом 3. Наш корреспондент Инна Кириенкова побывала на открытии объекта и поцікавилась ассортиментом. Гэта ўжо 8-й магазин прадпрыемства «Ника» і 7-й у Витебску. Ён открылся у обновленном будынку побач с Полоцким рынком. Стояло заброшенное здание, мы его выкупили, закупили полностью новое оборудование, оснастили. Современные подходы абсолютно. Мы надеемся, что этот район полюбит нас как магазин. Покупатели будут ходить к нам с удовольствием. Набрали штат квалифицированных продавцов. Гандлёвыя рады размясціліся ў светлай утульнай зале. Тут усё зроблена для зручнасці і камфорту пакупнікоў. Праекціроўшчыкі і будаўнікі прыклалі шмат намаганняў, каб літаральна за некалькі месяцаў узвесці сучасны гандлёвы аб'ект еўрапейскага ўзроўню. Результат должны оценить покупатели, но я надеюсь, что будет все хорошо. Хочется пожелать нашему коллективу и большому предприятию, и коллективу этого магазина, чтобы все то, что мы планировали, у нас получилось, и сказать большое человеческое спасибо. На гандлёвай плошчы ў 255 квадратных метраў размясціліся паліцы з прадукцыяй, у тым ліку уласнай вытворчасці. Асобнае месца адведзена кулінарным і хлебабулачным вырабам прадпрыемства «Ника». Наогул асартымент тавараў значны, самых розных вытворцаў. На многія дзейнічаюць акцыі, што асабліва прываблівае. «Ника» заўсёды ідзе насустрач сваім пакупнікам. Я очень ждала, когда откроется это «Ника». Потому что у нас только один Евроуп тут, и он не очень нас устраивает, и многих людей, насколько я знаю. Очень ждали открытия этого магазина. Рядом нам, и ассортимент, во-первых, большой, как нашим вот рядом Евроопт. Очень хороший магазин. Мы давно его ждали, чтобы что-то здесь открылось. Паспрабаваць прадукцыю «Ники» можна не выходзячы з магазина. Пэўнае месца адвялі пад кафетэрый, дзе прыемна выпіць кавы і паспытаць шаурму уласнай вытворчасці. Для пакупнікоў гэта ў навінку. Хорошо то, что есть кафетерий, и он будет расширяться, со слов руководства, на улицу, там будут столы стоять, то есть посадочные места, где можно будет и покушать. То есть в комплексе это такая хорошая, современная, средняя точка торговая. Для зручнасці пакупнікоў магазин працуе без выходных з 7 раніцы до 10 вечара. Інна Кириенкова, Александр Петровецкий, навіны Витебск. Батькова хата поширается. Другое кафе под такой назвай у Витебску открыла сетка «Арена Пицца». Першых наведвальнікаў яно прымала ў цэнтры горада по адрасе вуліца Жасткова, дом 7. Нацыянальны каларыт, арыгінальная кухня і дзясяткі жадаючых пачаставацца традыцыйнымі беларускімі стравамі. На адкрыцці пабывала і наша здымачная група.
На адкрыцці бацьковай хаты па адрасе Жасткова 7 поўны аншлаг. Гэта ўжо другое ў Віцебску кафе з падобнай назвай, якое паспела стаць любімым месцам адпачынку гараджан. Все мои гости, которые приезжали этим летом, из Москвы, из Сибири, из Израиля, всех водила в Батькову хату. Я очень доволен и кухней, и ценами, и самое главное, уютно. И что еще самое интересное, очень приятно слышать белорусский язык. Кафе имеет большой успех не только у жителей города, но и у гостей нашего города. Очень много туристов к нам приезжает, и нам действительно есть чем гордиться. То есть тот успех, который мы достигли на улице Ленина, мы решили закрепить здесь. Падчас прэзентацыі бацьковай хаты забаў не пералічыць артысты, песні, танцы і нават нацыянальныя традыцыі. Толькі замест кота першым у кафе заходзіць парсюк, потым і першыя наведвальнікі. У абедзенны час тут няма дзе яблыка ўпасці, месца хапае ўсім. 400 квадратных метраў, просты і утульны інтэр'ер вясковай хаты. У 2 залах кафе кожны адчувае сябе як дома. Во-первых, привлекает сама обстановка домашняя. Соответственно, и здесь и еда домашняя. То, чего не хватало, наверное, нам, ну, скажем так, вот в общественном питании, да, у нас в республике. Очень вежливый культурный персонал. Обслуживает быстро, все чисто, аккуратно, достойно. Привлекают цены, конечно. И вкусно. И вкусно. Кафе «Бацькова хата» – гэта беларускамоўныя афіцыянты і нацыянальныя делікатэсы на любы густ. Дранікі з мясам, наварыстыя супы, разнастайныя напоі, свежая выпечка і дэсерты. Тут усё па-хатняму проста. Кошты прыемна здзіўляюць дэмакратычнасцю, а для пастаянных наведвальнікаў распрацавана спецыяльная сістэма зніжак. Здесь есть несколько систем накопительных карт. То есть есть накопительная 10% система, где в зависимости от количества покупки, от суммы покупки вы можете получать и увеличивать свой бонус. Вот. Есть карта соседа, к которой будут приобщены все близлежащие дома. Она будет давать 20% скидку для того, чтобы люди могли позволить себе ежедневно прийти, поужинать, пообедать в нашем кафе. И только в этом кафе есть бонусная система для предприятий, которые расположены в непосредственной близости от кафе. В обеденное меню мы дарим работникам близлежащих предприятий 30% скидку, то есть практически работаем по себестоимости. На дасягнутым сетка «Арена Піца» спыняцца не збіраецца. У бліжэйшым будучым абяцаюць адкрыць яшчэ 5 новых рознапланавых кафе ў абласным цэнтры. В скором времени мы откроем кафе в Билево, кафе «Арена Пицца», которая будет работать круглосуточно, ориентирована будет в основном на доставку. Кстати, интересная деталь в этом кафе. Мы уже построили заправку для электромобилей, и клиенты, которые имеют электротранспорт, могут приезжать к нам и бесплатно заправляться, пока ждут свою пиццу там, или обедают у нас. Вот. Мы купили 2 электромобиля, и в ближайшем будущем по Билево будет зеленая доставка. Новое кафе по улице Жасткова 7 працуе з 10 до 23:00. Тут упэўнены, той, хто один раз пачастуецца мясцовымі стравамі, стане пастаянным наведвальнікам. Першыя кліенты бацьковай хаты не спрачаюцца. Артур Смаляков, Олег Чарняк, навіны Віцебск. Ударна сустрэць і адзначыць 16-ю гадавіну з дня заснавання грамадскай арганізацыі БРСМ вырашылі яе ўдзельнікі. Паўночны рэгіён далучыўся да рэспубліканскага праекта «За справу». Ён заклікае кожнага маладога чалавека ўзяцца за справу, навесці парадак на малой радзіме, зрабіць нешта важнае, што абавязкова прынясе карысць. У першамайскім раёне Віцебска моладзь узялася за добраўпарадкаванне дзіцячай пляцоўкі і рэанімацыю мясцовай хакейнай коробкі. У нас по всей области, как и по всей республике, наши активисты, молодежь собирается и работает на благо нашей родной страны. То есть у нас благоустраиваются детские площадки, происходит уборка скверов, посадка деревьев, убираются мемориальные захоронения.
И самая фишка этой акции, я сказал бы, что она делается с хэштегом. То есть в соцсетях мы выкладываем хэштег «За дело» и передаем эту эстафету. То есть своего рода челлендж такой. И, соответственно, молодежь по всей республике активно принимает участие в этой акции. В нашей первичке очень активно развито движение как трудовое, так и волонтерское. Поэтому в течение года мы участвуем во всех акциях, которые объявляет БРСМ, а также организуем их сами. Этой зимой, например, мы участвовали в акции «Труд крут» и убирали территорию соседнего двора. Там мы почистили снег, помогли малышам найти место, где они могли бы играть в зимнее время. А также мы убираем территорию как своей гимназии, так и территорию лесопарковой зоны Шпилей. Актыўна падключыліся да справы і ў іншых рэгіёнах вобласці. У Браславе на тэрыторыі школы добраўпарадкуюць зону адпачынку. У Глыбокім закладуць памятную алею, прысвечаную стагоддзю ленінскага камсамола. Добрыя справы удзельнікі БРСМ запланавалі яшчэ ў 11 раёнах Віцебшчыны. А нашу здымачную групу абавязкова абяцалі запрасіць на ўрачыстае адкрыццё адрамантаванай хакейнай каробкі. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна з праясненнямі, без ападкаў. Ноччу і раніцай месцамі слабы туман. Вецер паўднёва-ўсходні 4-9 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 10-15, днём ад 20 до 25 градусаў цяпла. У Віцебску без ападкаў, тэмпература паветра ўначы плюс 12-14, днём 23-25, вышэй за 0.